Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, вы можете нас і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. У адказ на прымус нашай краіны да так званай паглыбленай інтэграцыі з Расіяй у Беларусі з'явілася грамадская кампанія «Свежы ветер», якая ставіць за мэту адмену прызначанага на 8 снежня падпісання інтэграцыйнай дамовы і спынення, я цытую, любых спроб гандлю суверэнітэтам краіны. Што дае падставы сцвярджаць сябрам кампаніі «Свежы ветер», што існуе рэальная пагроза суверэнітэту нашай краіны, і пра тое, якім чынам кампанія можа дамагчыся выканання сваіх патрабаванняў, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі, а гэта грамадскі актывіст Сергей Бульба і палітолог Андрэй Ягораў. Сергей, вот грамадскі актывіст, так пазначана у рассылцы, якую вы зрабілі з нагоды прэс-канферэнцыі, але вот грамадскі актывіст для мяне вот гучыць неяк так не вельмі. Заснавальнік Белага легіёна, чалавек, які гатовы быў са зброяй у руках бараніць незалежнасць краіны, неяк гучыць у дадзенай сітуацыі больш грунтоўна, як мне падаецца. Ну, я згодны з вами, больш грунтоўна, да, ну, але ж, ну, інфляцыя. Інфляцыя нават у рэгаліях. Тым не менш, Андрэй, вот я да вас найперш, як да палітолага. Все ж таки, з паліталагічнага пункту гледжання, ці сапраўды на сённяшні дзень і ў звязку менавіта вот з гэтым падпісаннем там, ці не падпісаннем, бо яшчэ дакладна невядома, ці падпішуць там і што там падпішуць 8 снежня, вот існуе рэальная пагроза суверэнітэту нашай краіны. Ну, мне падаецца, што вось мы бачым якраз сітуацыю гандлю і тое, што вось як вы кажаце, мы не ведаем, што падпішуць, што менавіта падпішуць, у якой форме гэта ўсё схаванае. Мы бачым вось гэтую нявызначанасць, якая суправаджае гэты гандаль. І мне падаецца, што якраз вось зараз час прымаць вельмі актыўныя захады па таму, каб увогуле спыніць любыя спробы нешта прадаць Расіі ў замен на нейкія сумнеўныя дывідэнды. Сергей, я ведаю, што вы ўсё ж такі стаялі, такі раданачальнік гэтай ўсёй ініцыятывы. Атрымалася так, што вот нібыта вот вы як такі вястун будучых няшчасцяў вот ўсё прачувалі гэтае, а людзі ўсё, можа быць, там не ведалі, не верылі там пра тое, што ёсць такая пагроза суверэнітэту. Адкуль у вас вот такая упэўненасць? Вот адкуль это прачуванне, ці гэта нейкі аналіз, ці гэта нейкія прыкметы існуюць? Зміцер, ну мне б не хацелася быць вестуном якраз чорненькім. Я б наадварот, вот, спадзяюся, што я надзею нясу, а не вестун зла. Ведаеце, я з 14-го года я пражыву ў Украіне. І тыя рэчы, якія для беларусаў абсалютна невідавочныя, для мяне яны выбудоўваюцца, як бы так, выстраююцца ў адзін ланцуг, як бы звяно да звяна. І я разумею, што ўсё это ўжо бачыў, разумееце? Прывяду прыклад, я яго, як бы так, раней узгадаваў. Недзе ў 2007 годзе мы з сябрам украінцам, ён быў журналіст, аналітык, дарэчы, загінуў пад Ілавайскам, склалі даклад пра тое, што Расія збіраецца, рыхтуецца да вайны з Украінай. На падставе таго, што называецца, ну, зараз асінтам, ну, раней проста гаварылі як бы адкрытых крыніцаў. А мы паглядзелі па перамяшчэнні падраздзяленняў, па перамяшчэнні штабу, па разгортванні кадрыраваных падраздзяленняў да поўнага штата. І мы прыйшлі да высновы, што Расія паслядоўна, мэтанакіравана рыхтуе свае планы, не агучваючы нічога. Плюс да гэтага я на той час якраз арендаваў памяшканне для свайго бізнесу ў акадэміі кіравання ў Маскве. Я цудоўна бачыў, як ішла падрыхтоўка, як у той же камсамольскай праўдзе пастаянна друкаваліся артыкульчыкі ці анекдоцікі пра неразумных украінцаў, ці пра тое, што Украіна – это не данацыя. Ну, прыкладна тое ж самае, што вот недавно на тым тыдні Лента.ру выдала па Беларусі, дарэчы.
Тому, разумеете, як бы так, склавши этот доклад, мы приехали, разом собрались у Киеве, те раз депутаты у нас вывели на самый высокий уровень, як цивильный, так и спецслужбовский. Мы поговорили, мели две сустрэчы. В обоих выпадках люди, серьезные люди, погортали наш доклад, шматзначна так пачухали патэліцу, сказали: ну, бляха, хлопцы, ну, здаецца ж, вы ўсё правильно пишете, але ж это быць не можа. І от, разумееце, я зараз от з братамі-беларусамі, я бачу менавіта вось гэта, ну, так гэта ж быць не можа, як так, ну? Не, ну, тады-то яны пасля пачытаўшы даклад сказалі быць не можа, а браты беларусы, у вас ёсць такі ж самы даклад, вы прааналізавалі, што адбываецца зараз? Зміцер, это настолькі відавочна, што тут, по-моему, уж дакладаў не трэба. Паглядзіце, колькі новых падраздзяленняў, паглядзіце на тое, што армія Расіі пераўзброюецца, яны рэальна рыхтуюцца да мировой вайны. Пра што тут яшчэ трэба гаварыць? Яны лезуць ува ўсе гэтыя канфлікты, яны выпрабоўваюць, абкатваюць новыя віды зброі, то бок это ўсё не выпадкова. Плюс да гэтага, як бы, давайте вернемся да указа прэзідэнта яшчэ Ельціна, яшчэ нават не Пуціна, 95-го года указ 940 хіба. Я прынясу на прэс-канферэнцыю, я яго раздрукую, покажу. Так вот, мы не на кропачку у нашай інтэграцыі не, скажем так, не адсунуліся ад расійскага плана, прынятага ў 95-м годзе. Разумееце? І вот пры гэтым, калі куча паважаных мною людзей, у тым ліку і зараз на менскім дыялогу, мы вельмі хацелі, як бы, каб нехта вот сяброў агучыў тэму магчымага аншлюсу. Мы просто не знайшлі. Ці яны туды запрасілі толькі такіх вот цудоўных летутеннікаў, якія это не бачаць, ці я не зусім разумею, што адбываецца. Андрей, ну, все ж таки Сергей чалавек военный, ён, можа быць, там робіць такі военны аналіз, а военныя, як кажуць, і патэнцыйныя сцэнары павінны разглядаць. Вы все ж таки больш прыземлены чалавек-палітолог. Все ж таки скажите, вот на ваш погляд, саюзная дзяржава, дамова аб стварэнні саюзнай дзяржавы і кіраўніцтва Беларусі кажа пра тое, што мы просто ідзем вось у нейкіх там межах, закладзеных у гэтай дамове пра стварэнне саюзнай дзяржавы. Ніякай там страты суверэнітэта, нічога вот нема такога. Каму верыць? Вот прааналізуйце з пункту гледжання паліталагічнага. Ну, вось я зрабіў такі невялічкі аналіз якраз дамовы і, уласна, там наяўнага суверэнітэту ў Беларусі, які ёсць, ну, спрабуючы падлічыць, ну, а колькі прыкладна суверэнітэта мы сёння маем, калі браць, ну, 100% суверэнітэт, які прадугледжвае там і удзел там нацыі ў кіраванні і там развіццё дэмакратычных інстытутаў там і гэтак далей. Ну, там вот на сённяшні час, скажем так, калі мы прымем да тое, што у нас аўтарытарная дзяржава, але ўсё ж такі суверэнітэт дзяржавы захоўваецца, то у нас ёсць, ну, умоўных 73% суверэнітэту, да, дзе грамадзяне, конечно, не маюць магчымасць уплываць на прыняцце рашэнняў. Але калі мы паглядзім, што адбудзецца, калі мы, скажем так, выканаем палажэнні саюзнай дамовы пра стварэнне саюзнай дзяржавы. Дык вось у гэтым выпадку Беларусь можа пазбавіцца, ну, яшчэ прыкладна там 30% свайго ўласнага суверэнітэту, і наш суверэнітэт будзе захоўвацца, ну, вось менш за палову суверэнітэту ў Беларусі застанецца. То бок мы будзем, ну, там дзяржавай, ну, на ўзроўні аўтаномнай акругі, там аўтаномнай рэспублікі ў складзе вось гэтай саюзнай дзяржавы. То бок аб рэальным суверэнітэце гаворка пры выкананні усіх палажэнняў дамовы пра стварэнне саюзнай дзяржавы, аб суверэнітэце гаворка ўжо не ідзе. Таму што якраз там прадугледжваецца саюзнае заканадаўства, як бы саюзны суд, які прымае рашэнні, якія абавязаныя выконваць на тэрыторыі Беларусі, саюзны парламент, які фармуецца хай на парытэтных асновах і з пэўнымі там контрбалансамі, але ўсё ж такі гэта дазваляе палітычную гульню, як бы, і прыняцце ўсё ж такі рашэнняў з боку вось гэтай саюзнай як бы нейкай інстытуцыі. І нават калі мы спусцімся вось ніжэй, калі ўсе заяўляюць, што ніякіх палітычных нібыта як бы рэчаў не будзе прымацца, гэта значыць, што зноў-такі саюзная дамова не будзе выкананая цалкам, да? Але мы будзем казаць пра тое, што прымаецца агульны падатковы кодекс і што там агучаны быў агульны грамадзянскі кодекс. Для чалавека такога, як мяне, трошкі абцяжаранага юрыдычнай адукацыі, гэта выглядае, ну, ведаеце, ну, як бы як татальную змену правовага поля Беларусі. Пры гэтым, якія задае
такія базавыя інстытуцыйныя асновы для функцыянавання грамадзянаў, асацыяцыяў грамадзянаў, юрыдычных асобаў, камерцыйных суб'ектаў і так далей. То бок мы увесь інстытуцыйны пакет арганізацыі прававога эканамічнага жыцця аддаем як бы у рукі іншай дзяржавы. Мы не можам самі гэта змяняць у будучым, калі мы прымем агулем, а толькі пры згодзе. Ну дык гэта павязвае наш эканамічны суверэнітэт, ну як бы цалкам і пазбаўляе нас магчымасцей гібкага, хуткага інстытуцыйнага рэгулявання. Уяўляеце сабе, што гэта які шок, гэта проста для ўсёй краіны, нават калі не разглядаць вось гэтых агульных палітычных інстытуцыяў. Я возьму на себе роль адвоката д'ябла, і вот тыя аргументы, якія д'ябал там, ну, у двукоссі адказ дае, таксама іх працытую. А колькі адсоткаў незалежнасці ад 100 на сённяшні дзень маюць краіны-сябры Еўрапейскага Саюзу? Ну, я б сказаў, каля 70% яны як бы зараз маюць. Чаму? Таму што, ну, па-першае, гэта дэмакратычна ўладкаваная сітуацыя, і гэтыя краіны маюць вельмі значны ўплыў на прыняцце рашэнняў еўрапейскімі наднацыянальнымі інстытутамі. То бок парытэтнае фарміраванне, баланс прыняцця рашэнняў у еўрапейскім парламенце, савеце, працэдуры co-decision і гэтак далей. І вельмі яснае размежаванне паміж тымі законамі, якія прымаюць на нацыянальным узроўні і рэгулююцца на нацыянальным узроўні, і тое, што перададзена ў кампетэнцыю наднацыянальных органаў. Ну і яшчэ мы як бы добра памятаем, што Еўропа фарміравалася як Еўропа розных хуткасцяў. Да? Розныя краіны на сённяшні час маюць розную глыбіну інтэграцыі як бы ў межах Еўрапейскага Саюзу, могуць абіраць фармат таго, што яны адаптуюць пэўныя нормы альбо не адаптуюць, там уводзяць еўра ці не уводзяць еўра, прымаюць нейкія палажэнні ці не прымаюць. Вось тут у сітуацыі з як бы Саюзам Беларусі і Расіі ўсё выглядае ну трошкі інакш. Тут няма ні дэмакратыі, ні парытэтных асноваў, як бы, і мы бачым ну сітуацыю, скажем, выкручвання рук Беларусі зараз і беларускаму ўраду і схілення ну да інтэграцыі. Ну просто вот гэтую формулу, якую Медведзеў агучваў і некалькі разоў было паўторанае рознымі расійскімі ўрадоўцамі, што спачатку вы падпісваеце інтэграцыйныя дакументы, а потым мы вам нешта кампенсуем. Ну гэта ўвогуле, ну як мне падаецца, у цывілізаваным дыялогу роўнапраўных краінаў это непрымальная формула. Сергей, нават калі вот прыняць, што пагроза незалежнасці суверэнітэту ад падпісання ёсць, то ўсё ж такі размова ідзе пра палітычныя і эканамічныя складнікі. Вы ж зараз вот казалі пра падрыхтоўку магчымую Расіі да военных дзеянняў, таких военнага прымусу да інтэграцыі. Вот гэта ў сённяшняй сітуацыі рэальна, на ваш погляд? Не, я сказаў пра чыннік, які вельмі будзе ўплываць на мы саюзнікі Расіі, разумееце? Больш таго, я скажу, што праблема на сённяшні дзень для нас, нават вот калі браць па, скажем так, з пункту гледжання нашага суседа Украіны, то ў 14-15 годзе ўсе разумелі, што беларусы это браты. На сённяшні дзень это абсалютна не так. Разумееце, калі, напрыклад, у 13 годзе я падымаў пытанне беларуска-украінскага саюзу, што два блізкіх народы, якія духоўна і культурна, і як бы так з адзіным постсавецкім фідбэкам, скажам так, багажом, што вот нам, ну, як бы наканавана жыць разам, і мяне як бы слухалі уважліва, то з года 16 на мяне глядзяць: дядя, а вы вообще прадстаўнік вот саюзніка нашага ворага. Разумееш, это, в принципе, вот на ўсіх узроўнях на сённяшні дзень ідзе. Мы перервемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў нас у гасцях Сергей Бульба, Андрэй Ягораў, сябры грамадскай кампаніі «Свежы ветер». Зміцер Лукашук у студыі. Вернемся праз хвіліну. Еўрарадыё. Навіны – наша справа.
Вітаю, студыя Ольга Міцкевіч. Каротка пра асноўныя падзеі. Стала вядома, дзе ў Беларусі будуць пабудаваны цэнтры часовага ўтрымання замежнікаў. Першы з іх узвядуць на тэрыторыі полацкага памежнага атрада. Ён разлічаны на 40 чалавек. Пачатак будаўніцтва запланаваны на красавік наступнага года і да канца 2020 года мусіць быць завершана. У раёне нацыянальнага аэрапорта Мінск пабудуюць другі цэнтр для мігрантаў. Ён разлічаны на 72 чалавекі. Калі пачнецца будаўніцтва, пакуль невядома. Яшчэ вызначаецца дакладнае месца. Да канца гэтага года яго вызначыць. Будаўніцтва будзе адбывацца за грошы Еўрапейскага Саюза. У нямецкім горадзе Галле адбылася страляніна. Інфармацыя пакуль супярэчлівая. З паведамленняў нямецкіх СМІ вынікае, што невядомы злачынец адкрыў стральбу з аўтамата каля сінагогі і габрэйскіх могілах. Па іншых звестках ён кінуў гранату. Зламысніку ці зламыснікам атрымалася ўцячы. Мясцовая паліцыя заклікае жыхароў горада заставацца ў сваіх дамах. Закрытым чыгуначны вакзал ужо затрыманы адзін з падазраваны ў нападзе. Напад адбыўся ў дзень рэлігійнага габрэйскага свята. Мастаком Алексеем Кузьмічом, які ў Мінску прыйшоў на сваю выставу голым, занялася міліцыя. Ён прыкрываў, нагадаю, палавыя органы шыльда Міністэрства культуры. Кузьміч патлумачыў, што такім чынам пратэставаў супраць цэнзуры з боку Мінкульту. У Нацыянальным цэнтры сучаснага мастацтва заявілі, што Кузьміч дапусціў дзеянні, якія абражаюць Міністэрства культуры. Таксама яны нанеслі значныя страты дзелавой рэпутацыі цэнтра. Міліцыя мусіць цяпер даць прававую ацэнку гэтаму перформансу. Ольга Міцкевіч, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук, і падчас сумеснага стрыма Еўрарадыё і Е-прамовы разам з маімі гасцямі, сябрамі грамадскай кампаніі «Свежы ветер» Сергеем Бульбай і Андрэем Ягоравым мы гаворым пра патрабаванні кампаніі «Свежы ветер» да таго, каб не былі падпісаныя 8 снежня дамовы аб паглыбленні інтэграцыі Беларусі і Расіі, бо яны супярэчаць, ці дакладней, нясуць пагрозу суверэнітэту і незалежнасці нашай краіны. Давайте больш падрабязна, так мы прыйшлі да высновы, што і вот Сергей, як чалавек ваенны, перакананы, што ёсць прыкметы таго, што нас прымушаюць да паглыблення інтэграцыі і страты незалежнасці. І вот Андрэй, як палітолог, таксама бачыць все гэтыя прыкметы. Больш падрабязна пра кампанію. Скажыце, ласка, вот было пазначана, што да кампаніі далучыліся выбітныя і знаныя людзі Беларусі, прадстаўнікі інтэлігенцыі і гэтак далей. Можна казаць пра тое, хто ўсё ж такі? Вот, Андрэй. Гэта можна проста паглядзець на старонках кампаніі ў сацыяльных сетках, дзе мы размяшчаем там розныя відэо і паказваем тых людзей, якія падтрымалі. І зараз мы можам казаць, што вось там Ганна Северынец выказалась пра гэта, Алексей Андрэеў, рэдактар «Маналога», Валентина Кудовіч, філосаф, Тацяна Шыцова, таксама філосаф, пра гэта казаў Шаблінскі, там вядомы арганізатар і прадзюсер музычных групаў у Беларусі. І гэта толькі тыя людзі, якія нейкім чынам адрасаваліся да кампаніі. Але калі мы паглядзім шырэй, то за гэты час значна большая колькасць людзей вядомых выказалася у тым жа самым духу. Нават калі недавно там было інтэрв'ю з вядомым бізнесоўцам Пракапенем, ён казаў, што інтэграцыя ў гэтым рэжыму гэта будзе абазначаць Беларусь як Крым. Прыкладна тое самае казалі там і іншыя людзі. Таму я б разглядаў гэта не толькі тыя, хто персанальна нешта сказалі пра кампанію і абазначыліся, што яны падтрымліваюць кампанію, але і паглядзеў бы проста на больш шырокую грамадскую рэакцыю публічных асобаў у Беларусі на гэты конт. Добра, але што плануе рабіць кампанія, асабліва з улікам таго, што да 8 снежня засталося не так шмат часу? Вот што можна рэальна зрабіць, Сергей?
Ну, па-перш за ўсё, разумееце, мы вельмі заўстрабаваныя, што ўлады не гавораць, не апрылюдніваюць, не агучваюць тое, што яны збіраюцца падпісваць, разумееце. І гэта як бы вельмі турбуе. Ці ёсць там нейкія закрытыя параграфы, што ўвогуле адбываецца. Як бы адзін з чыноўнікаў там падчас мінскага дыялогу патлумачыў, што, маўляў, народ не выказвае цікаўнасці, то бок народ давярае. Ну, вы ведаеце, это сумнёўна ўсё это гучыць. Не, ну давайте пачнем з таго, што дэпутат Палаты прадстаўнікоў Алена Анісім афіцыйны запыт даслала. І на афіцыйны запыт ёй не далі ніякага станоўчага адказу, дакладней адмоўны адказ далі, што, маўляў, мы не можам, гэта сакрэтныя нібыта матэрыялы. Так што тут цяжка да гэтага аргумента прыслухоўвацца. Каму-то не цікава, каму-то цікава, але не даюць нікому. Разумееце, калі вы звярнулі ўвагу, недавно было інтэрв'ю Крэмера, ён так і гаворыць, што, хлопцы, кажа, у выпадку анексіі Беларусі, у прынцыпе, за вас не будзе каму заступіцца, разумееце? Таму што вы дуже доўга былі ў арбіце Расіі, дуже доўга як бы вас разглядаюць не як самастойны суб'ект, а як проста прыдатак да Расіі, ўсё, разумееце? Таму як бы, ну, у лепшым выпадку там якая-небудзь Еўропа, Штаты выкажуць заклапочанасць, і ўсё на этом завершыцца. А мы разумеем, что, ну, это наша радзіма, нам, разумееце, нам няма куды адступаць фактычна. І ў гэтым выпадку мы будзем змушаныя браць ініцыятыву на сябе. Тут, што называецца, ці пан, ці прапал. Тут варыянтаў няма, для нас уже не застаецца, разумееце. То, што відавочна, я узгадываю это указ Ельцина яшчэ ад 95-го году, там пра ўсё гаворыцца, і пра эту двухузроўневую інтэграцыю, пра тое, што мы маем і як бы так і двухбаковы, і пры этом як і ОДКБ, і это Еўразійскі эканамічны саюз, там пра это ўсё пісана. То бок мы цалкам ідзе па, скажем так, прабудаваным для нас калідорчыку. Таму, у прынцыпе, нічога дзіўнага. І калі людзі гавораць, што нам нічого не пагражаюць, то людзі ці падманваюць, ці проста самі, в прынцыпе, жывуць у нейкай паралельнай рэчаіснасці. Там же ж, калі паглядзець тое ж заканадаўства, выхад з гэтага саюзу ён даруць толькі цераз труп суб'екта. Всё? Іншых варыянтаў няма для нас. Это правда, Андрей? Ну, не зусім так. Рэферэндум і пасля 18 месяцаў, каб яны паспелі, як з Данецку, вывесці ўсе заводы, да? Но што это? Я это так разумею, таму я яшчэ раз паўтаруся, для нас як бы варыянтаў няма. Калі для іх, калі там кожны чыноўнік, які там блізкі, ён будзе разглядаць сябе, скажем так, дзе яму якую пасаду дадуць, якое што, у нас Беларусь адна, у нас няма іншай Беларусі, нам няма куды адступаць. Страшную картину намаляваў, тым не менш. Андрей, ну вот реально узять, вот громадская кампания, ну выказаліся там вядомыя беларусы, кто-то подпісаўся под патрабаваннямі кампаніі «Свежий ветер», кто-то не подпісаўся, але стаіць на позициях, что незалежнасць і суверэнітэт імі не гандлююць. Ну и что? Ну, давайте поглядзім на наступную картину. Ну и что я меў на ўвазе для ўлады? Ну, вось для ўлады. Для ўлады вельмі важнае меркаванне грамадства, вельмі важнае меркаванне масаў беларускіх. І мы бачым, што у выпадках, калі гэтае меркаванне праяўляецца дастаткова рэзка публічна масава, то ўлады вымушаны ісці на пэўныя саступкі. Рэзка публічна масава, вы што маеце на ўвазе? Ну, згадайма, дэманстрацыі як акцыі недармаедаў? Напрыклад, да, напрыклад. Але такая сітуацыя у выпадку пагрозы суверэнітэту Беларусі, яна можа здарыцца толькі тады, калі людзі рэальна адчуваюць гэтую пагрозу самі. І гэта не толькі людзі, якія з'яўляюцца звычайнымі чытачамі палітычных навінаў, да, гэта такі абмежаваныя можа кола беларусаў, але проста людзі, якія жывуць у маленькіх гарадах Беларусі, працуюць не надта заўважаючы палітычнага жыцця, але тым не менш іх пытанне суверэнітэту
ідэнтыту незалежнасці для іх таксама з'яўляюцца падставовымі. І вось што мы бачым, напрыклад, калі актывісты нашай кампаніі вядуць камунікацыю ў сацыяльных сетках, у гарадскіх пабліках, чатах і гэтак далей, то мы бачым, што людзі у Мазыры, Баранавічах, Лідзе і іншых гарадах Беларусі, яны вельмі рэзка і негатыўна па большасці выказваюцца, калі яны чуюць пытанні, а як вы глядзіце на магчымае аб'яднанне Беларусі з Расіяй. Да? То бок звычайныя людзі, калі да іх гэтае пытанне даходзяць, яны маюць гэтае меркаванне, і гэтаму меркаванню мы мусім даць магчымасць праявіцца. І кампанія якраз накіраваная на тое, каб звычайныя людзі Беларусі як мага больш, яны зразумелі гэта, яны адчулі, усвядомілі і выразілі сваю пазіцыю. І мне падаецца, гэта не можа быць пакінутае па-за ўвагай беларускага ўрада. Тым больш, што я не думаю, што ўрад Беларусі надта імкнецца да гэтай інтэграцыі. Вот вы зараз сказали такие города: Мазыр, Барановичи, Лида. Вот эти вот все как-то больше центр ці захад Беларуси. Бобруйск. А коли поглядеть, скажем, на там галечные районы Витебской области, где нема працы, ці працуюць люди за копейки. Та же самая ситуация в Гомельской области, особливо в регионах, где люди ездят на заробки в Россию и зараз думают, ну так об'яднаемся з Россией, ввогуле ніякіх праблемаў, хоть выживем. Ну, вось вы думаеце пра тое, што людзі думаюць, а можна паглядзець дадзеныя сацыялагічных даследаванняў у Беларусі. Вось нядаўна агучаныя Вардамацкім ці ранейшыя, ці нават тыя, якія мы рабілі ў свой час, пытаючыся пра геапалітычныя арыентацыі беларусаў, пра адносіны там да такіх там аб'ектаў, як там Беларусь, Украіна, Расія і гэтак далей, што мы бачым, што у Беларусі няма асаблівай розніцы паміж рэгіёнамі, якія выразна былі там прарасійскія ці там выразна празаходнія. Беларусі усе беларусы, незалежна ад рэгіёнах, выразна прабеларускія. Вось што мы можам казаць на падставе даных сацыялогіі. Канешне, калі мы будзем браць там пэўныя раёны, вельмі вузкія групы, нейкія гарады, якія знаходзяцца у складанай сітуацыі з беспрацоўем, то мы там можам пабачыць нешта такое. Да? Але сцвярджаць гэта мы можам толькі тады, і мы хочам праз кампанію гэта зрабіць, калі мы пойдзем да гэтых людзей і будзем з імі размаўляць. Сергей, вот больш падрабязна пра тое, ўсё ж такі выказалі сваё меркаванне, сваё стаўленне да гэтага, добра. А далей, вот практычныя дзеянні кампаніі, вот якімі яны будуць? Мізер, я узгадую ад самага пачатку, як была ўспрынята беларускім народам уся эта інтэграцыя. 95-й, 96-й, узгадайце этой дэманстрацыі, калі па 50 тысяч выходзіла актыўных, нармальных, жывых грамадзян пратэставаць супраць гэтага. Я не разумею, чаму урад не рэагуе, не ўспрымае это. Я разумею, ім удалося за гэтыя 25 гадоў мэтанакіравана, яны паслядоўна прынялі рашэнне, што любое выказванне сваёй незгоды, любы твой выхад мусіць быць пакараны. Ці это суткі, ці это дубіную плечы, ці это штраф нейкі. І такім чынам яны адвучылі людзей выказваць сваё разуменне, сваё меркаванне шчырае, разумееш? А зараз мы маем пытанне інтэграцыі, яно турбуе ўсіх рэальна. Размаўляў нядаўна адзін з тых, хто падтрымаў нашу кампанію, то Егор Лебядок. Ён заходзіў, ён заканчваў акадэмію кіравання тут у нас. Кажу, усе, абсалютна усе, я сам нават не запытаўся, усе мои аднакурснікі, тыя, хто ў мусе служыць, і тыя, хто цывільнай адміністрацыі, яны ўсе абмяркоўваюць гэтае пытанне, таму што, разумееце, нікому не падабаецца, нікому эта петля на шеі не патрэбная. Можа, яны абмяркоўваюць это так, у колькі разоў у мяне вырасце заробак, калі мы аб'яднаем? Не, уже такіх ілюзій уже нікога няма. Все бачаць, што расійскі рубль паціху валіцца, і ўсе разумеюць, што з той палітыкай міжнароднай, якую Расія вядзе, што там так мірна і прыгожа не будзе. Па-мойму, это ўжо ўсе разумеюць.
Да, мы, падаецца, мы недооцениваем просто ну, патрыятызм беларусаў і адчуванне сваёй краіны, якую мы вось набылі 20 больш за 20 гадоў таму, як бы і жывем у ёй. І вось гэты фактар станаўлення і просто жыцця ў незалежнай краіны, дзе людзі выраслі, выбудавалі свае кар'еры, маюць як бы перспектывы жыцця менавіта ў гэтай краіне, яны ну, вельмі выразна робяць з іх, ну, калі не нацыяналістаў, то ну, даволі шчырых патрыётаў. Неважна, на якім месцы яны знаходзяцца і якія палітычныя пазіцыі яны раздзяляюць, дэмакратычныя ці там прарэжымныя. Я думаю, сярод ну, усіх палітычных сілаў колаў грамадства дамінуе просто пранезалежніцкія пазіцыі і людзей. Гэта сапраўды хвалюе, і мы бачым, што калі мы пачынаем падымаць гэту інфармацыйную хвалю, то вось ад з таго боку ну, ідуць нефармальныя сігналы пра тое, што ну, мы як бы хутчэй на вашай пазіцыі. Да? Мы не можам вас там зараз падтрымаць як бы актыўна, але ну, штосьці нам прыносяць, як бы распавядаюць. Хтосьці кажа пра то, што гэта заўважна і правільнае тое, што вы робіце. Ну, то бок, ну, мне падаецца, што ну, не трэба казаць пра тое, што беларускае чынавенства, яно не пра беларускае, хутчэй наадварот. Я перакананы, хоць мы да гэтага часу і не бачылі ніводнага дакумента з гэтага пакету там, дарожных карт і ўсяго астатняга, што ні адзе, ні ў адной з іх не будзе напісана, што вот мы там адмаўляемся ад суверэнітэта, ад часткі незалежнасці, тому што мы там на правах канфедэрацыі там, ці сябра канфедэрацыі ўваходзім там, у склад расійскай Расіі і гэтак далей. Гэтага не будзе. І калі нават вот, падпішуць, машына ж дзяржаўнай прапаганды адпрацаваная добра. Вот мы будем кричать, что подписали документы. Флажки, независимость святое, да мы будем казать про то, что подписанные документы несут погрозу реальную, а по БТ буде ісці программа, что там чисто экономика, что там ніякай политики, ніякай страты суверенитету нема. Выйдзе Александр Рыгорович, скажа про святое, про незалежность. Можа нават пагоіцца прыйсці да нас, як я яго запрашаў, пра нацыянальную ідэю пагаварыць і гэтак далей. І ўсё, і вот што, і як рабіць? Зміцера, вы ўпэўнены, што вот, масава беларус давярае таму, што яму гавораць? Вот мы чулі спасылку, да, што вот, што зараз улады не публікуюць эту інфармацыю, таму што народ не выказвае цікаўнасці, а як бы, маўляў, вот, выказваннем цікаўнасці мы зразумеем, калі яны выйдуць, як, напрыклад, на пратэсты вот, супраць закона пра тунеядцу. Ну, па-першае, я ўпэўнены, што беларусы выйдуць. І беларусы не будуць ужо слухаць пра вот эти красныя флажкі, бля, со святой независимостью іхняй, блин, ну. Разумееце, это якраз палягае на тым, што А і Б у краіне няма выбараў, у Беларусі у нас. І это разумеюць усе цвярозыя людзі, разумееце? І пры гэтым, як бы, вот, урадоўцы кажуць, што ну, народ же ж нам давярае, а народ ведае, што ні выбараў няма, што нелегітымнасці няма. Народ это разумее, падсвядома, разумееце, ну вот, на нейкім перыферыі свае падсвядомасці, але ж яны это разумеюць і ўспрымаюць. І, па-мойму, калі будзе іскра, то, па-мойму, беларусы выйдуць. Па-мойму, якраз вот прыходзіць той час, калі цярпець ужо цярпілка зломіцца хутка. Андрей, ну и на завершение, все ж таки, як вы думаете, вот сказано было про тое, что калі будзе страта там, ну, ці частковая, ці цалкам незалежнасць, ну, дакладней то, што ніхто пра беларусаў не паклапоціцца апроч саміх беларусаў. Тым не менш, вот якая можа быць рэакцыя сусвету на тое, што вот такая... Шмат же ж прыязджае гасцей, і ўсе кажуць, для нас вельмі важна, каб Беларусь заставалася незалежнай. А тут раз, как бы, нешта тут з незалежнасцю не тое. Якая можа быць рэакцыя? Ну, на жаль, я хутчэй падзяляю скептычны погляд Сергея на гэты конт, што за граніца нам не паможет. Таму што яны звязаныя шматлікімі умоўнасцямі прыняцця рашэнняў на гэты конт, і просто сапраўды ўспрымаюць Беларусь як частку інтарэсаў, зоны інтарэсаў Расіі, якая доўга не выяўляла самастойнасці ў гэтых адносінах. Таму абарона незалежнасці – гэта справа беларусаў, і толькі беларусы могуць альбо захаваць сваю незалежнасць, альбо аддаць яе. Сергей, коротко на заканчэнне, як вы думаеце, ці не давядзецца нам все ж таки узгадаць, што мы партызанская нацыя і змагацца за незалежнасць у лясах, і ці шмат таких знойдзецца партызанаў сапраўдных?
Дмитрий, ну я тут не буду вестником, предвестником. Я про то и сказал, что нам нема на кого сподіватися, розумієте? Вот это самое головное розуміння. Правильно і Андрей говорить, і той же ж Кремеру згадує, розумієте? Нема нам на кого сподіватися, апроч самих себе. А вже як ми зробимо, як ми будемо реагувати, я, даруйте, я не хочу у новых курапатах лежать. Таму спадзяемся, што ўлады прыслухаюцца да меркавання грамадства ў гэтым важным пытанні. Андрей Ягораў, Сергей Бульба, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і Е-прамова. Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.